Добрый день усім добрым людям. На працу тэрмінова трэба прывезці вось такія ляса. На жаль, грузавыя аўто зломаны, таму адзінае рашэнне гэта перавезці на ID4. Каб ахоўваць багажнік ад драпін і пашкоджанняў, я зверху такую ахоўную трубку зрабіў з ПНД, усталяваў на гэта ўсё і буду зараз класці багажнік. Не багажнік, а буду класці лясы. Вось так выглядае электрамабіль, загружаны лясамі на гэты багажнік. Вельмі было боязна ўсё сюды грузіць, таму што адна драпіна, разумею, што гэта сотні даляраў, не кажучы ўжо пра шкляны дах. Але замацавалась добра, сцяжкі якасныя. І поедем на аб'ект. Ну і тут, зразумела, увесь рыштунак для электрыка, каб пачаць першапачатковы монтаж, не кажучы уже, каб нешта большае. Але трэба ж нечага пачынаць, зарабляць грошы на рамонт бусаў. Праз шкляную крышу можна пазіраць, в якім стане ўсё тут у нас выглядае. Так пакуль што добра, але вось пакуль не прывязаў на дрот пярэднюю крышку лясоў, яна так тут тупала. Прыйшлося спыніцца і паглядзець, што і як робіцца. Усё выдатна даехаў, нічога не здарылася. Всё, нідзе ніякай драпіны, засталося толькі акуратна разгрузіцца. Яшчэ вельмі зручна, калі сцяжкі, якія тут я выкарыстоўваю, у іх няма на канцы жалезнага кружка звычайна. Таму што такія ёсць, але тут, калі здымаеш, вельмі вялікая верагоднасць, што можна падрыпаць аўто, а так кінуў сцяжку, нічога з ёй не здарыцца. І потым можна ўжо там неяк выцягваць астатняе. Вось гэта ўсё я дастаў з Volkswagen ID, які не толькі возіць электрыкаў, але дапамагае ў працы па электрамонтажу. Зараз я здыму гэты багажнік шведскі, які вельмі надзейны, дапамог нам прывезці ўсё гэта. І пакладу ў багажнік. Трэба будзе, я зноў яго усталюю. Усім усяго найлепшага.